У эфире телеканала Витебск информацыйная программа 7 дзён. Нічога лішняга, толькі галоўнае. Мы подводим вынікі адыходзячага тыдня. Сёння нядзеля 21 мая. У студыі Вольга Шмаргун. Вітаю вас. Важныя прызначэнні. Новыя кіраўнікі выканкамаў прыступілі да сваіх абавязкаў у 6 раёнах Витебскай вобласці. Пасяўная на Витебшчыне зацягнулася амаль на 2 тыдні. Прычына неспрыяльныя умовы надвор'я. Самая складаная сітуацыя на палетках заходніх раёнаў вобласці. Аптымізацыя стану адукацыі. Гарадоцкая сярэдняя школа нумар 2 рыхтуецца прыняць больш за 50 новых вучняў з суседніх малакамплектных сельскіх школ. Выстава «Витебшчына за здаровы лад жыцця». У экспазіцыі аздараўленчыя і рэабілітацыйныя паслугі, карысныя натуральныя прадукты, прапановы ў галіне спорту і турызму. Да 85-годдзя з дня нараджэння Давіда Сімановіча у Витебскай абласнай бібліятэцы ўспаміналі паэта, краязнаўцу, грамадскага дзеяча. Тут жа прэзентавалі дакументальны фільм з архіўнымі матэрыяламі. У канцы мінулага тыдня прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко правёў шэраг важных прызначэнняў. І на гэтым тыдні да сваіх абавязкаў прыступілі 6 новых старшынь райвыканкамаў у Витебскай вобласці. Леонид Пянькоўскі атрымаў згоды дэпутатаў на прызначэнне і ўзначаліў аршанскую вертыкаль, а кандыдатуру Леонида Пляшко падтрымалі дэпутаты Чашніцкага раёна. Якія задачы пастаўлены перад кіраўнікамі у матэрыяле Юліі Устінавай. Орша – буйны індустрыяльны цэнтр і спрыяльны рэгіён для сельскагаспадарчай вытворчасці, адзначыла кіраўнік адміністрацыі прэзідэнта Наталья Качанова. Зараз паўднёвы край Витебшчыны павінен атрымаць новы імпульс развіцця. Веды і вопыт новага кіраўніка трэба рэалізаваць тут у поўнай меры. Сегодня те задачи, которые стоят, это прежде всего завершение посевной. Это задачи, которые поставлены президентом по трудоустройству граждан. А здесь есть проблемы в Аршанском районе. Это задачи по заработной плате, по росту заработной платы и по сдерживанию цен. Леонид Пянькоўскі доўгі час узначальваў Бешанковіцкі раён, які з яго прыходам увайшоў у лік лідараў у Витебскай вобласці. Але і Орша не чужая новаму кіраўніку. Менавіта тут ён пачынаў сваю працоўную дзейнасць. Ён ведае, якія задачы неабходна будзе вырашаць у самыя кароткія тэрміны. Асноўная ўвага прамысловаму комплексу. В первую очередь, я сразу же займусь промышленностью города Орша. Как локомотив это потянет за собой социальную сферу, которая находится здесь на территории. И, конечно, дополнительно открыть новые предприятия, новое производство. Прыярытэты – занятасць насельніцтва, павышэнне заработнай платы, мадэрнізацыя прадпрыемстваў. Усё гэта цесна ўзаемазвязана, і ўсё гэта складаючае паспяховага развіцця раёна. Праз тыдзень у Оршы запланавана выязное пасяджэнне ўрада, якое вызначыць стратэгію работы. Мы хотим предложить правительству на базе Аршанского района и создать те льготные условия для инвесторов. Мы должны их привлечь, мы должны создать условия. Мы должны создать льготные условия по кредитованию, по процентным ставкам, по компенсации процентных ставок. О том, чтобы сегодня малый микробизнес, частного предпринимателя кредитовать под бизнес-план и конкретный проект. На пазачарговай сесіі Чашніцкага райсавета на пасадзе старшыні раённага выканаўчага камітэта зацверджаны Леонид Пляшко. Да назначэння старшынёй Чашніцкага райвыканкама Леонид Пляшко доўгі час узначальваў камітэт па сельскай гаспадарцы Витебскага аблвыканкама. Потым займаў пасаду дырэктара галоўнай дзяржаўнай інспекцыі па насенняводстве, каранціне і ахове раслін. Леонид Владимирович достаточно опытный и грамотный человек, прошел серьезную школу. Мы в рабочем порядке отработаем план развития Чашнинского района, определим перспективы развития как в селе, так и в промышленности. Прэзідэнт надае пільную ўвагу кадрам, якія працуюць на месцах, адзначыла Наталья Качанова. Гэта людзі, за плячыма якіх не проста тэрыторыі, а прамысловасць, сельская гаспадарка, сацыяльная сфера і, самае галоўнае, жыхары з іх праблемамі і клопатамі. Хацелася б, каб гэта прызначэнне было ўдалым. Юлія Устінава, Александр Прыстаўка, навіны Орша, Чашнікі.
Новые кіраўнікі ў Шаркаўшчынскім і Пастаўскім раёнах. Дэпутаты раённых саветаў на пазачарговых сесіях на пасаду старшынь райвыканкамаў зацвердзілі кандыдатуры Дмітрия Ламакі і Сергея Чэпіка. Абодва займалі пасады першых намеснікаў старшынь райвыканкамаў і курыравалі работу сельскай гаспадаркі. Старшыня аблвыканкама Мікалай Шарснёў выказаў упэўненасць, што абраныя кіраўнікі здолеюць выкарыстаць свой прафесіяналізм, веданне і вопыт на карысць развіцця сваіх раёнаў. С падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. У один день адразу ў двух раёнах вобласці адбыліся пазачарговыя сесіі раённых саветаў дэпутатаў. На парадку дня одно пытанне – зацвярджэнне на пасадзе старшыні райвыканкама. Усе кандыдатуры прапанаваны аблвыканкамам, узгоднены з прэзідэнтам. У абодвух выпадках людзі ў раёнах не новыя, карыстаюцца аўтарытэтам і добра ведаюць праблемы знутры. Дмітрий Ламака займаў пасаду першага намесніка старшыні Шаркаўшчынскага райвыканкама з лютага 2012 года. Сам родам з Талачынскага раёна, скончыў Беларускую дзяржаўную сельгасакадэмію. Уся яго прафесійная дзейнасць звязана з сельскай гаспадаркай, мае вопыт работы на кіруючых пасадах. З яго абраннем кіраўніцтва вобласці звязвае вялікія надзеі на адраджэнне аграрнага рэгіёну, якім з'яўляецца Шаркаўшчына. 40% насельніцтва занята ў гэтай сферы. Вялікія затраты, нізкія аб'ёмы вытворчасці сельгаспрадукцыі прымушаюць сёння карэнным чынам мяняць падыходы ў рабоце. Новому руководителю я бы советовал не уповать на условия, прежде всего, а найти те технологии, которые позволят увеличить объемы производства и прежде всего сократить затраты. Вы должны найти свое. Нам нужно удешевлять, нам нужно находить крайние какие-то решения, чтобы получить самую дешевую продукцию. Разумее гэта і новы кіраўнік, якому давядзецца адшукваць новыя шляхі ў вырашэнні старых праблем, добиваться высоких вытворчых показчиков и повышения рентабельности галины. Мы должны построить работу таким образом, чтобы каждый клочок земли, каждое животное давали нам прибыль. Только строгое соблюдение технологий и всех технологических процессов на каждом этапе производства продукции позволят нам улучшить ситуацию. Других альтернатив в настоящее время просто нет. Аднак нельга забываць і пра развіццё прыватнай ініцыятывы ў рэгіёне. Сёння ў фарміраванні абласнога бюджэту пятая частка падатковых паступленняў прыпадае на малы і сярэдні бізнес. Кіраўнік вобласці запатрабаваў ствараць належныя умовы для развіцця бізнесу, не перашкаджаць, а аказваць усялякую падтрымку. Нужно создать все условия, чтобы сегодня в район пришли желающие в то или иное производство, которое будет создано. То ли это промышленная, то ли строительная, то ли это сфера услуг. Но частник заработает себе, на свою семью и заплатит налог, который мы должны перераспределить опять же в социальную сферу. Выстроивать як след адносіны з прыватным бізнесам патрабаваў кіраўнік вобласці і на Пастаўшчыне. Дарэчы, у гэтым рэгіёне 40% раённага бюджэту фарміруюць менавіта прыватныя структуры. Тым не менш неабходна актывізаваць работу з інвестарам, адкрываць новыя прадпрыемствы, ствараць працоўныя месцы. Раён памежны, мае добрыя перадумовы для развіцця бізнес-ініцыятывы. І хоць у цэлым дынаміка сацыяльна-эканамічнага развіцця станоўчая, і ў гэтым немалая заслуга былога яго кіраўніка Віктара Гутарава, новаму кіраўніку, як вопытнаму аграрыю, давядзецца удвая павялічыць аб'ёмы выпуску сельгаспрадукцыі. Для прафесіянала Сергея Чэпіка задача няпростая, але ж вырашальная. Усяго 1,5 года ён узначальвае сельскую гаспадарку ў рэгіёне, паспеў добра зарэкамендаваць сябе на кіруючай пасадзе. Упэўнены, што агульнымі намаганнямі можна добиться многага. Что-то доброе, вечное, которое происходило на Пастаўшчыне, мы продолжим. Никаких революционных перемен, ни кадровых, ни других, мы делать не будем. Я считаю, что у нас кадровый потенциал один из сильнейших в Ивановской области. Молодые, опытные руководители как сельхозпредприятий, так и промышленных предприятий. Поэтому нам надо доказать, что мы действительно команда. И только в команде может быть результат. Пастаўский район никогда не был слабым. Никогда не. Да, условия тяжелые, но он слабым не был. Порядок решения есть отдельное упущение, все это поправимо, но главное, нужно помнить, все, что мы делаем, мы должны делать не ради показателей. Ради того, чтобы
счастье у детей, добробыт в семье, благосостояние и что происходит здесь, наши дети. Наколькі хутка новаспечаным кіраўнікам удасца рэалізаваць задуманае, пакажа час. Галоўнае, ёсць жаданне працаваць на карысць сваіх людзей, павышаць іх дабрабыт і якасць жыцця ў цэлым. Інна Кірыенкава, Кірыл Кайсберг, навіны, Шаркаўшчына, Паставы. Уладзімір Аўдошка ўзначаліў ушацкую вертыкаль, а Уладзімір Быкаў – расонскую. Мясцовыя саветы дэпутатаў адзінагалосна зацвердзілі кандыдатуры новых кіраўнікоў. Павіншаваць і паставіць перад імі задачы прыехаў старшыня абласнога савета дэпутатаў Уладзімір Цярэнціў. Падрабязнасці у Артура Смалякова. У зале пасяджэння ушацкага райвыканкама аншлаг. Пазнаёміцца з новым кіраўніком жадае кожны. Уладзімір Аўдошка, зямляк, працаваў дырэктарам цэнтра занятасці, намеснікам старшыні райвыканкама па эканамічных пытаннях. Ведае раёны людзей, умее ў сціплыя тэрміны вырашаць задачы. Працы яму хопіць. Сёння ушацкі раён забяспечвае сябе толькі на 30%, астатнія 70% датацыі. У эканоміцы краю занята ўсяго 5,5 тысяч чалавек, і з кожным годам специалистов все меньше. Нужен результат. Для этого должен быть во всех настрой на конечную цель, на работу и железная дисциплина. Краеугольным камнем для каждого руководителя и для председателя исполкома это будет занятость населения, создание новых рабочих мест и выплата зарплаты. Вы прекрасно это все слышали, знаете, что на сегодняшний день, к сожалению, не в самом лучшем положении находится наш район. Но я хочу сказать честно, мне бы хотелось здесь жить долго и счастливо, и чтобы наш район все-таки был район привлекательный для жизни. Магчымасць забяспечваць сябе ў раёна ёсць. Каб дасягнуць выніку, трэба працаваць не пакладаючы рук, адзначыў старшыня абласнога савета дэпутата Уладзімір Цярэнціў. Перш за ўсё ён арыентаваў мясцовую ўладу на вырашэнне сацыяльных пытанняў. Занятасць, зарплата, прыярытэты, якія павінны заставацца ў цэнтры ўвагі. Разам з сельскай гаспадаркай важна развіваць аграэкатурызм, прыцягваць дзелавых людзей, якія гатовы укладваць грошы ў прыроду Ушатчыны. Край Богом данный. Сегодня есть пустующие дома. Тогда вы давайте заниматься и вот этим. Давайте находить под эти пустующие дома, которые находятся сегодня у нас в деревнях, жителей Полоцка, Новополоцка. Сегодня приходят туда люди, начинают обустраиваться, деревни оживают. Пускай даже не будут приезжать только на дачный период. З тэмпамі сацыяльна-эканамічнага развіцця праблемы і ў расонах. Не хапае фінансаў і кадраў. Выправіць сітуацыю дапаможа ініцыятыўны і вопытны кіраўнік. Уладзімір Быкаў родам з Верхнеадвіншчыны. Працаваў старшынёй калгаса, быў першым намеснікам старшыні райвыканкама. Дзякуючы намаганням гэтага спецыяліста значна павялічыліся аб'ёмы вытворчасці і рэалізацыі прадукцыі краю. Верхнеадвінскі раён занеслі на абласную дошку гонару. Адаптавацца да новых умоў, выправіць ситуацию у расонах – головная задача нового кіраўніка. Первоочередная задача, наверное, это сегодня завершить посевную, чтобы нам спокойно подготовиться, как я уже перед активом говорил, подготовиться к кормозаготовке, то есть обеспечить животноводство кормами. Ну и первое, конечно, это будет кадровое. Конечно, будем разговаривать с людьми, разбираться, знакомиться. Нам необходимо нарастить продукцию. Нарастим продукцию, будет что реализовать, будет у нас выручка, с выручки мы сможем людям платить достойную зарплату. Уладзімір Цярэнціў упэўнены, расоны могуць дагнаць у развіцці альма-матар Быкава, але задача нялёгкая. Каб атрымаць вынік, трэба шмат зрабіць у добраўпарадкаванні і сельскай гаспадарцы. Адзінай камандай неабходна прыкласці ўсе намаганні для таго, каб людзі атрымлівалі дастойную зарплату і заставаліся ў раёне. Задачи, конечно, у каждого отдельные, но в первую очередь это первое – создание новых рабочих мест, создание новых предприятий, привлечение инвестиций. Ну и, конечно, задача ставилась всем сегодня район дотационный, район должен зарабатывать. Дотация должна уменьшаться, район должен жить за счет своих налоговых и неналоговых поступлений. Вот это основная задача. Старшыня абласнога савета дэпутатаў адзначыў, што ініцыятывы, старанне і дасведчанасць новых кіраўнікоў абавязкова будуць заўважаны і падтрыманы. Галоўнае – жаданне працаваць добрасумленна, адказна і прафесійна. Артур Смалякоў, Кірыл Кайсберг, навіны Ушачы, Расоны.
Анамальна холодная і зацяжная вясна сёлета прымусіла аграрыя ў Віцебскай вобласці перагледзець структуру пасяўных плошчаў. Замест запланаваных 212 тысяч гектараў, адведзеных пад яравы збожжавы клін, засеялі толькі 140 тысяч. Астатнія плошчы засяваюць аднагадовымі травамі, якія пойдуць на кармы. Майскія маразы і снег адмоўна адбіліся не толькі на ўраджаі збожжавых. Сур'ёзна пацярпелі пладовыя дрэвы і ягадныя культуры. Тэму працягне Інна Кірыенкава. Напалову голыя кусты парэчак і крыху пачарнелая чарнаплодная рабіна. Такую карціну можна зараз назіраць на палетках Лужаснянскай гатункавай прабавальнай станцыі пладова-ягадных культур. За 11 год работы тут такое ўпершыню, заўважае дырэктар Леонід Шыцік. З горычы ён аглядае свае плантацыі і спрабуе сябе суцешыць. Парэчка не яблыня, мае здольнасць узнаўляцца. Але ж відавочна адно – добрага ўраджаю ўжо не будзе. Вельмі пацярпела ад вясенніх маразоў і чарнаплодная рабіна. Сдавалась бы самая морозоустойливая культура. Немножко угнетенная, но будет урожай не тот, который бы хотелось получить. Урожай будет значительно ниже. Ягода будет мельче, и такое количество ягод не будет на соцветии, как обычно бывает. Менш дасталося сёлета яблыням, и только тому, что яны звычайно прачынаюцца пазней. Цветочные почки есть. Самое главное, чтобы не было больше морозов никаких. Обработки мы сделали. Урожай будет. Апошнія гады ў гаспадарцы стабільна атрымлівалі да 400 тонн яблыкаў і 35 тонн ягад. Самы вялікі ўраджай звычайна давалі парэчкі і чарнаплодная рабіна, аднак сёлета гэтага не атрымаюць. На ягодных я считаю, что 70% мы не получим того урожая, который хотелось. В частности, по смородине. По черноплодной рябине мы получим где-то процентов на 25-30 меньше урожая прошлогодних даже. Не радуюць сёлета і хлебныя палеткі. Пачыналіся ўбор раней звычайнага, потым з-за моцных працяглых дажджоў вымушаны былі спыніць работы. Добра выглядаюць тыя культуры, якія сеялі раней у сярэдзіне красавіка, заўважае галоўны аграном гаспадаркі Рудакова Дзяніс Церашкоў. Вот, несмотря на то, что не было долго всходов, долгое время, семена образовали хорошую корневую систему, была низкая погода, это способствовало образованию корневой системы. И я думаю, что, видите, оно пошло куститься. И я думаю, что хороший урожай с этого поля должны получить. У гаспадарцы звычайна збіраюць да 60 цэнтнераў з гектара элітнага насення. Сёлета атрымаць такі ўраджай будзе складана. Найбольш цяжка прыйшлося заходнім раёнам, дзе засеяць паспелі ўсяго толькі палову яравога кліна. В связи с климатическими, как я говорил ранее, условиями запоздали с этим посевом, и сейчас они перекинули всю свою технику не на посев яровых зерновых культур, на посев однолетних трав, кукурузы, будут сеять проса, пайзы, то есть будут пополнять кормовую базу для производства животноводческой продукции. Уся надзея на азімыя культуры, якія звычайна даюць найбольшы ўраджай збожжавых. Сёлета яны нядрэнна перазімавалі і моцна не пацярпелі ад вясенніх катаклізмаў. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. На календары ўжо другая палова мая, а гаспадаркі Віцебскай вобласці не могуць завяршыць пасяўную кампанію. Яе тэрміны зацягнуліся як мінімум на 2 тыдні. Яшчэ трэць плошчаў, адведзеных пад яравыя культуры, застаюцца незасеянымі. Каб прадухіліць магчымы дэфіцыт кармоў, аграрыі робяць стаўку на аднагадовыя травы і кукурузу. Пра гарачую сяўбу на глыбоцкіх палетках у наступным матэрыяле нашай праграмы. Вясеннія палявыя работы ў гаспадарцы Мнюта звычайна завяршаюць на пачатку мая. Сёлетняя пасеўная стала выключэннем. Пасля красавіцкіх ліўняў, калі за дэкаду выпала месячная норма ападкаў, большасць палеткаў аказаліся пад вадой. Землі тут цяжкія, гліністыя і суглінкі, прасыхаюць марудна. Вось і зараз, здавалася б, 7-й дзень без дажджоў, аднак тэхніка з цяжкасцю заязджае ў поле. Часта буксуе, а то і зусім гразне, без дапамогі не выбрацца. Мокро, вроде бы идешь по сухому, а в итоге проваливаешься и буксуешь. При этом, да, ломаются агрегаты сельскохозяйственные. Соответственно, без ремонта уже не обойтись. У такіх умовах асабліва не паспяшаеш. Частыя паломкі і прастоі значна стрымліваюць тэмпы работ. Даводзіцца сеяць выбарачна, бо яшчэ не ўсюды можна заехаць. Выбираем более сухие участки, переувлажненные. Немного проходим по возможности трактора, чтобы подсыхала земля. Потом возвращаемся через 2 дня по мере подсыхания. Ну и по мере высыхания готовности почвы, значит, сеем.
У гаспадарцы неабходна пасеяць яшчэ 200 гектараў кукурузы, а ў цэлым па раёне амаль палова плошчаў застаюцца незасеянымі. І гэта пры тым, што агратэхнічныя тэрміны на зыходзе. Разлічваць на добры ўраджай сёлета будзе складана. Одно только, что заморозки, конечно, отрицательные температуры сказываются на развитии. Развитие растений сейчас приторможено, замедлено. И, конечно, на многолетних травах, потому что нет роста вегетативной массы. Спецыялістаў раёна непакоіць і стан азімых. На асобных палетках вымачкі дасягаюць нават 50%. А менавіта гэтыя культуры складаюць аснову будучага ўраджаю збожжавых. Інна Кірыенкова, Александр Петровецкі, навіны, Глыбоцкі раён. В Палате представителей Национального собрания началась работа над проектом республиканского бюджета и основных направлений социально-экономического развития Беларуси на 2018 год. Какой сценарий будет взят за основу главного финансового документа страны? И какими экономическими новостями ознаменовалась уходящая неделя, расскажет ведущий экономист Витебской дирекции Белинвестбанка Наталья Иванова. Добрый день, Наталья. Здравствуйте. Разработка прогноза бюджета на будущий год находится в активной стадии. Планируется, что республиканский бюджет будет сбалансированным и составлен исходя из консервативного сценария, то есть разработчики будут учитывать возможность реализации негативных рисков. На банковском рынке страны наблюдается снижение процентных ставок по вкладам и кредитам физических лиц в белорусских рублях. По данным Национального банка, средняя процентная ставка по новым белорусским вкладам на срок до 1 года опустилась ниже 9%, а на срок свыше 1 года – ниже 12% годовых. Средняя процентная ставка по кредитам в белорусских рублях не превышает 16% годовых. Произошедшее снижение ставок привело к повышению интереса граждан к потребительскому кредитованию. По итогам апреля по Витебской области объем потребительских кредитов увеличился более чем на 10%. И на 1 мая на одного жителя области приходилось 610 белорусских рублей кредита. И в завершение о курсах валют. Первые торги текущей недели закончились для американской валюты снижением до минимального уровня с декабря 2015 года. Курс доллара достиг отметки в 1 рубль 86 копеек. В противоположность доллару, европейская валюта по итогам недели выросла до максимального за последние 3 месяца значения – в 2 рубля 8 копеек. Рост российского рубля в начале текущей недели оказался недолгим. Уже к четвергу российский рубль значительно снизился и остановился по итогам пятничных торгов на уровне в 3 рубля 26 копеек. На этом у меня все. До следующей встречи. Спасибо, Наталья. Это итоговая информационная программа «7 дней», и мы продолжаем. Дольче Віта. Проблемой рентабельности салодкай краіны зоймуцца органы ўлады Витебской области. Необходимо вывести вытворчае прадпрыемства на рентабельную працу. Вынікі праверкі эффектыўнасці выкарыстання сродкаў дзяржаўнай падтрымкі, накіраваных на реализацию инвестиционного проекта по организации вытворчасці кандытарскіх вырабаў на прадпрыемстве, разгледзелі на коллегии Комитета дзяржаўнага контролю Витебской области. Для выпуску инновационной продукции прадпрыемству с 2013 года оказана дзяржаўная падтрымка на сумму больше як 21 миллион рублёў. Вынікі контрольных мерапрыемстваў показали, что атрыманыя сродкі выкарыстаны неэффектыўна. Не выкананы паказчыкі бизнес-плана по выпуску и реализации продукции. Вытворчыя магутнасці загружены крыху больш, чым на трэць. Асвоены выпуск усяго 10 відаў бісквітных рулетаў і прысмакаў, што недастаткова для пазнавальнасці прадукцыі і яе прасоўвання на айчынным і замежным рынках. Не перешли на выпуск двухсменного режима работы. Предприятиям не обеспечена поставка в торговую сеть продукции, которая востребована на рынке и заменяется импортной продукцией. Необходимо отметить, что бизнес-планом предусмотрены сроки окупаемости проекта 7,2 года. Однако при результатах проверки установлено, что за 2016 год по показателям 2016 года потребуется предприятию в 3 раза больше времени для окупаемости данного проекта. Также предусмотрено для поставки продукции на внешние рынки до 30%. Однако предприятие практически данную продукцию не поставляло.
На пасяджэнні дадзены канкрэтныя даручэнні і ўстаноўлены тэрміны па загрузцы вытворчых магутнасцяў. Неабходна задзейнічаць механізмы па зніжэнні сабекошту прадукцыі, каб яна была канкурэнтаздольнай на рынку. Даручана прыняць меры па павелічэнні аб'ёмаў рэалізацыі прадукцыі салодкай краіны на ўнутраным рынку і забяспечыць яе пастаўку на экспарт. Супрацоўніцтва паміж свецкай і царкоўнай уладай добра наладжана ў Віцебскай вобласці і спрыяе ўзаемаразуменню ў грамадстве. Аб гэтым заявіў апостальскі нунцый у Беларусі арцыбіскуп Габар Пінтер падчас сустрэчы з намеснікам старшыні аблвыканкама Уладзімірам Пеніным. Пасол Ватыкана на працягу 3 дзён знаёміўся з віцебскай дыяцэзіяй, ацаніў гасціннасць месцічаў, спагадлівыя адносіны ўлады да касцёла і мірнае суіснаванне розных канфесій. Арцыбіскуп застаўся задаволены ўбачаным і выразіў надзею на далейшае ўзаемаразуменне паміж свецкай і царкоўнай уладай, канструктыўны дыялог і пошук кампрамісаў у любых сітуацыях. Я таксама вельмі рады і сённяшняму візіту сюды да губернатара, улічваючы тую добрую, можа, цудоўнае супрацоўніцтва, якае ёсць паміж свецкімі ўладамі і ўладамі касцельнымі. І наш абавязак, як і свецкіх уладаў, так і касцельных, працаваць разам для агульнага дабра народа. Акрамя таго, апостальскі нунцый у Беларусі арцыбіскуп Габар Пінтер сустрэўся з прадстаўніком праваслаўнай царквы, архіепіскапам віцебскім і аршанскім Дзімітрыем. Наступны візіт пасла Ватыкана на Віцебшчыну запланаваны на жнівень. Плануецца, што арцыбіскуп наведае ўрачыстасці ў гонар каранацыі абраза Божай Маці у ладаркі азёраў на Браслаўшчыне. Прыток бежанцаў на тэрыторыю Віцебскай вобласці істотна знізіўся ў параўнанні з папярэднімі гадамі. Пра гэта заявіў прадстаўнік управлення Вярхоўнага камісара ААН па справах бежанцаў у Беларусі Жан-Іў Бушардзі падчас свайго візіту ў Віцебск. Ён сустрэўся з прадстаўнікамі мясцовага ўправлення па грамадзянстве і міграцыі, а таксама абласной арганізацыі Беларускага таварыства Чырвонага крыжа. Дэлегацыя наведала пункт часовага размяшчэння і службу кансультавання бежанцаў. Спадар Бушардзі пагутарыў з 3 сем'ямі, якія не так даўно атрымалі ў Беларусі дзяржаўную абарону. Яны звярнуліся з пытаннямі працаўладкавання жылля, матэрыяльнай падтрымкі, кампенсацыі выдаткаў на медыцынскае абслугоўванне. Это одно из наших регулярных посещений областей Беларуси, где мы встречаемся с заявителями и нашими партнерами, чтобы узнать об их насущных проблемах и оценить изменения с прошлого визита. В частности, за истекший период в Витебском регионе появились новые ходатайствующие из разных стран, в том числе выходцы из Ирана, Пакистана, других государств. Но если сравнивать текущую ситуацию с тем, что было в 2015 и 2016 годах, то количество ходатайств о получении статуса беженца или дополнительной защиты существенно снизилось. С начала 2017 года в Витебской области за этим обратились всего 17 человек. В 2015 году обратившихся по всей стране было почти 1250, из них около 200 в Витебском регионе. Уменьшение в 2016 году было примерно в половину. Сейчас же мы видим, что оно сократилось до десятков. Прадстаўнік управлення Вярхоўнага камісара ААН па справах бежанцаў у Беларусі Жан-Іў Бушардзі таксама заявіў, што ў канцы 2017-го, пачатку 2018 года у нашай краіне стартуе комплексны праект АДКБ ААН, Міжнароднай арганізацыі па міграцыі, Міністэрства замежных спраў Беларусі і Дзяржпагранкамітэта. У ліку яго напрамкаў кіравання міграцыйнымі патокамі і паляпшэння месцаў размяшчэння бежанцаў. У фармаце адкрытага дыялогу ў Віцебску адбылася 34-я справаздачна-выбарная канферэнцыя Віцебскай абласной арганізацыі грамадскага аб'яднання БРСМ. Абмяркоўвалі дзейнасць за апошнія 3 гады і вызначалі, як будзе развівацца Віцебская абласная арганізацыя БРСМ у бліжэйшай перспектыве. У зале сабраліся актывісты пярвічак, пераможцы абласных і рэспубліканскіх конкурсаў, маладыя навукоўцы, байцы студэнцкіх атрадаў, валанцёры. Прыярытэтныя напрамкі дзейнасці арганізацыі
адукацыі маладыя людзі прадэманстравалі ў выставачнай экспазіцыі. Сярод дасягненняў абласной арганізацыі перамогі ў рэспубліканскіх конкурсах і праектах «Студэнт года», «Каралева вясна», «Уладар сяла», «Валанцёр года», «Добрае сэрца», інтэрнэт-прэмія БРСМ «100 идей для Беларуси». Я придумал приложение на Android под названием «Библиотека для школьника». С помощью моего приложения «Библиотека для школьника» учащиеся смогут быстро найти нужную им информацию и проверить свои знания, пройдя тесты. БРСМ – это возможность личности развиваться, возможность студенту развиваться. По сути, это молодежная организация, которая преследует интересы молодых студентов, учащихся, и поэтому она дает им все предпосылки именно для развития. Действительно, организация много что делает. Много делает сегодня по воспитанию молодежи, по военно-патриотическому воспитанию, по воспитанию любви к своей родине. Это и волонтерское движение, это и стройотрядовское движение, которое особенно развито у нас на территории нашей области. Вырос, конечно, однозначно организация выросла за эти годы. Очень важно, что сегодня доходит практически до каждого молодого человека, делает то необходимое, действительно, чтобы найти вот ту изюминку, чтобы найти, скажем, тот подход к нашим молодым людям, то, что их интересует. Традыцыйна асноўны напрамак дзейнасці БРСМ – арганізацыя другаснай занятасці, стварэнне студэнцкіх атрадаў розных профіляў, будаўнічых, сельскагаспадарчых, педагагічных, медыцынскіх, сервісных, экалагічных. Напярэдадні канікулаў ідзе актыўнае фарміраванне студатрадаў. Віцебская абласная арганізацыя грамадскага аб'яднання БРСМ аб'ядноўвае больш за 57 тысяч актывістаў. Першым сакратаром абласнога камітэта БРСМ на справаздачна-выбарнай канферэнцыі абраны Віктор Глушин. Сучасны скаладром, турыстычны гурток і народны музей. Гарадоцкая сярэдняя школа нумар 2 рыхтуецца прыняць больш за 50 новых вучняў з суседніх малакамплектных сельскіх школ. У гэтым годзе апошні званок прагучыць адразу для некалькіх устаноў адукацыі. Закрыюцца школы ў вёсках Даўгапольская і Пруднікі. Спецыяльна для вучняў арганізуюць падвоз у вялікую гарадскую школу. Такая аптымізацыя эканамічна выгадная і перспектыўная справа. Усе сэканомленыя грошы пойдуць на ўмацаванне матэрыяльнай базы ключавой школы. Як рыхтуюцца прыняць школьнікаў і чым зацікавяць навічкоў, даведалася наш корэспандэнт Настасья Броўка. Стагадовы куфар, саматканыя посцілкі, вышываныя рушнікі. Музей гарадоцкай сярэдняй школы нумар 2 – сапраўдная скарбніца. Тут шмат рэдкіх і каштоўных рэчаў. Афармленнем экспазіцыі займаліся самі вучні. Яны і водзяць экскурсіі для гасцей. Вучаніца 8 класа Ульяна Войлакова займаецца ў гуртку спадчына ўжо больш за 3 гады. Яна адзін з самых прафесійных экскурсаводаў. У гэтым музеі ёсць уклад маёй сям'і, вось посцілкі, жбаны маёй бабулі. Больш за 100 факультатываў, спартыўныя секцыі, творчыя гурткі. Навічкам у гэтай школе дакладна сумаваць не прыйдзецца. Хлопчыкаў і дзяўчынак чакаюць і будучыя аднакласнікі, і настаўнікі. Вопыт ёсць, тут ужо займаюцца дзеці з аптымізаваных школ. А ў наступным навучальным годзе стане яшчэ на 50 вучняў больш. Плануецца закрыць школы ў вёсках Даўгапольская і Пруднікі. А хлопчыкаў і дзяўчынак з гэтых населеных пунктаў будуць вазіць у раённы цэнтр на заняткі. Новыя вучні прыходзяць у нашу школу і ў мінулым годзе ўжо ўліліся ў калектывы. Яны па сваіх інтарэсах знаходзяць сабе тут занятак. С детьми, которые приходят в нашу школу, работает психолог, работают классные руководители. Постоянно посещаются они, эти дети, на дому. То есть они всегда находятся в поле зрения. Штучныя горы і скалы ў спартыўнай зале. У гэтай школе даўно працуе турыстычны гурток. І толькі сёлета на грошы, які удалося сэканоміць ад аптымізацыі малакамплектных сельскіх школ, тут пабудавалі адзін з лепшых скаладромаў Беларусі. 90 квадратаў, 5 маршрутаў з навісаннямі і зачэпамі розных форм. Да наступнага вучэбнага года ў школе плануецца абсталяваць і новы сучасны камп'ютарны клас. Таксама за кошт аптымізацыі. Мы заранее стали готовить эту школу для того, чтобы сюда пришли ученики из других сельских школ. В прошлом году где-то порядка миллиарда рублей мы здесь освоили по различным направлениям. Это и проведение ремонта, ремонт кровли, ремонт помещений учебных. Где-то мы ремонтировали водопровод и канализацию. Процесс оптимизации сельских школ неизбежен, поскольку уменьшается численность сельского населения и сокращается количество учащихся на селе. Для обеспечения условий нормальных проживания
благодаря отделу образования, спорта и туризма городского райисполкома будет открыт интернат для детей, которые по тем или иным причинам не захотят или не смогут подвозиться из отдаленных деревень. У мінулым верасні навучальны год не пачаўся для 21 сельскай школы Віцебшчыны. Яшчэ 29 рэарганізавалі. Малакамплектныя сельскія школы абыходзяцца дзяржаве занадта дорага. Менавіта таму аптымізацыя патрэба часу. Дзеці павінны мець роўныя ўмовы для атрымання якаснай адукацыі, а навучальныя установы быць эканамічна эфектыўнымі. Настасья Броўка, Кирилл Кайсберг. Новины «Городок». И в продолжении школьной темы сегодня в студию программы «7 дней» мы пригласили начальника управления образования Витебской области Дмитрия Леонидовича Хаму. Здравствуйте. Добрый день. Дмитрий Леонидович, система образования сейчас претерпевает качественные и количественные изменения. Опробируются новые экономические модели работы учреждений образования. Как Витебская область участвует в этих процессах? Действительно, в Витебской области идут те же процессы, которые проходят сегодня в Республике Беларусь. Опробируется нормативное финансирование сегодня у нас в городе Витебске с этого года, с прошлого года в городе Новополоцке. Поэтому эти процессы проходят. Действительно, они идут достаточно для нас болезненно. Область имеет сегодня свою специфику, но вместе с тем основной момент, и для чего это делается, это все-таки повысить экономическую эффективность использования денежных средств и, конечно, повысить качество образования. Оптимизация учебных заведений – это такой процесс непростой и требующий комплексного решения. Какие принципы лежат в основе реорганизации и закрытия малокомплектных школ? Как я уже сказал, ситуация действительно достаточно сложная. За 10 лет в Витебской области количество детей в сельских школах уменьшилось более чем в 2 раза. И на сегодняшний день составляет чуть более 19 тысяч. У нас до 25 учащихся сегодня 38 школ. До 50 – 72 школы. Что такое до 50 учащихся? Если школа средняя, 11 классов, то мы получаем, что в среднем в классе менее 4,5 человек. Поэтому, конечно, есть определенные моменты. Основной принцип, который закладывается в оптимизацию, которую мы проводим сегодня в Витебской области, это все-таки повышение качества образования. Это основной базовый принцип во всех наших мероприятиях. То есть через повышение качества образования мы должны выстроить нашу сеть региональную в Витебской области для того, чтобы обеспечить действительно достойное образование наших детей. Вчера в Полоцке была встреча с коллективом, был министр образования, и вот он приводил пример о том, что смартфоны, телефоны меняются каждые 3-4 года. А, к сожалению, в системе образования остались те процессы, которые 30-40 лет, мел, доска, где-то, и мы обучаем деток. Поэтому сегодня, исходя из той цели, которую мы ставим, мы преследуем все-таки цель оснащения современными средствами обучения, действительно создать новые возможности для образования во всех школах, которые у нас в Витебской области располагаются. Ведь сегодня нет деления при поступлении сельский ученик или учащийся городской школы. Поэтому основная задача сравнять качество образования в городе, качество образования на селе. И для этого сегодня мы проводим оптимизацию. Потому что, к сожалению, есть вопросы при посещении и изучении процесса обучения в малокомплектных сельских школах по качеству образования. И сегодня, к сожалению, область не на лучших позициях по этому показателю образования в республике выглядит. Как раз-таки опыт Городокского района, сюжет, о котором мы только что посмотрели, показывает, что продуманная оптимизация – это и доступность более качественного образования, и ощутимый экономический эффект. Удалось ли Витебской области в этом году сэкономить бюджетные средства и на что они направлены? На самом деле мы очень серьезно, очень долго подходим к проведению этих мероприятий. Тщательно изучаем перспективы развития региона с точки зрения экономики, с точки зрения демографической ситуации. Поэтому, проводя мероприятия, в том числе в Городокском районе, в первую очередь все-таки за основу брались о том, что достаточно большое количество школ, где менее 30 учащихся. Поэтому и за достаточно короткий промежуток времени удалось сделать достаточно серьезные вещи. Как показатель, это школа в Пальминске, средняя, где деток перевезли с
закрывшиеся школы. Это школа в городке, где сегодня за счет сэкономленных средств и скалодром установили, и произвели открытие музея, ремонтные работы. Поэтому действительно, но если мы говорим о суммах, то суммы действительно колоссальные. То есть только за 4 месяца прошлого года от тех мероприятий, которые у нас были проведены, около 30 миллиардов недоминированных рублей у нас осталось в системе образования. По итогам этого года эта сумма будет составлять порядка, даже более 100-150 миллиардов. Это существенные деньги. В первую очередь мы их должны и направляем сегодня на приобретение автобусов для обеспечения качественного подвоза детей. Второе, на укрепление материально-технической базы тех школ, в которые будет осуществляться подвоз. И третье, это оснащение современными средствами образования, обучения. Поэтому я думаю, что те задачи, которые мы ставим в процессе нескольких лет, мы их с помощью может быть, не совсем популярных мер, мы их решим. Ну, школьный учебный год на финишной прямой, горячая пора наступает для выпускников и абитуриентов. А какие изменения в этом году в правилах вступительной кампании? К основным изменениям можно отнести в первую очередь то, что централизованное тестирование, уже 4 теста по 4 предметам можно будет сдавать. И второе, то, что сертификат будет действовать уже не 1 год, а 2 года. Поэтому это действительно существенные изменения, которые затронут выпускников не только этого года, но и уже прошлых лет. В чем удобство того, что 4 теста можно будет сдать? Можно будет поступать... Скажем, если раньше не было вариантов где-то выбрать 3 теста и все, то сейчас появляется возможность сдачи 4-го предмета. И уже после того, как будут сертификаты на руках по каждому предмету, учащийся, исходя из своих, в общем-то, предпочтений, возможностей, которые он проявил, где-то предпрофильной подготовки, профессиональной ориентации, он сможет выбрать и подобрать под себя то учебное заведение, которое подходит и в которое он сможет поступить. И возвращаясь к школьной теме, не могу не задать актуальный для родителей всех школьников вопрос: во сколько же в следующем учебном году будут начинаться занятия? В 8 утра или в 9 утра? Каковы ваши прогнозы? В санитарных нормах и правилах все-таки оптимальное время начала учебных занятий для школьников — это 9 часов. Поэтому те изменения, которые проговариваются, я думаю, что все-таки это произойдет. Там, где учащиеся в городских школах обучаются в 2 смены, там процесс обучения будет начинаться, по всей видимости, в 8:30. А во всех остальных школах, где процесс обучения в 1 смену, будет начинаться в 9 часов. Хотел бы отметить, что сегодня в Витебской области практически на треть разделено количество школ, там, где начинается время занятий. Сегодня у нас порядка 30% начинается занятие в 8 часов, 30% в 8:30, и чуть более, около 40% это где занятия начинаются в 9 часов. Спасибо. Итак, на школьную тему сегодня в студии программы «7 дней» мы говорили с начальником управления образования Витебского облсполкома Дмитрием Леонидовичем Хамой. Спасибо. Спасибо. Витебщина за здоровы лад жыцця. 10-я рэспубліканская спецыялізаваная выстава «Кірмаш» прайшла ў Віцебску. У выставе прынялі ўдзел прадпрыемствы, якія вырабляюць карысную для здароўя прадукцыю. У экспазіцыі былі прадстаўлены аздараўленчыя і рэабілітацыйныя паслугі медыцынскіх устаноў, прапановы арганізацыі спорту і турызму. Да здаровага ладу жыцця далучылася і наш карэспандэнт Юлія Устінова. Прайсці дыягностыку здароўя, атрымаць кансультацыю медыкаў, даведацца пра апошнія распрацоўкі навукоўцаў. А на дэсерт майстар-клас, трэніроўка ці антыстрэсавы масаж. Сакрэты здароўя і даўгалецця раскрывае выстава «Кірмаш. Віцебшчына за здаровы лад жыцця». Прямо на вуліцы ля канцэртнай залы Віцебск разгарнуўся спартыўны гарадок. Бясплатныя інтэрактыўныя пляцоўкі, на якіх любы жадаючы можа навучыцца асновам стрытболу, спартыўнага ўшу і сучасных японскіх адзінаборстваў, паглядзець амерыканскі футбол ці паўдзельнічаць у адкрытых трэніроўках по фітнесе и позайматься на новеньких тренажерах. Каля 70 таких пляцовок с вуличными тренажерами плануют обсталявать у Витебску до конца года. Мы привезли на выставку различные тренажеры, как силовые, так и обыкновенные. Эти тренажеры вы можете увидеть как в школьных дворах, так и на научных площадках.
На них могут заниматься как взрослые, так и дети. И все это необходимо для развития здоровья. На двух поверхах концертной залы «Витебск» разместились экспозиции товару и паслуг организаций по тематичных секциях: здоровье, харчевание, физическая активность, прыгажость, экотовары. Для медицинских работников деловая программа, семинары и видеоконференции по проблемам артериальной гипертензии, физическом выховании и пытаниях активного долголетия. Это юбилейная 10-я выставка, которая направлена на то, чтобы помочь человеку, который желает сохранить свое здоровье, разработать для себя, по крайней мере, комплекс таких мероприятий, которые позволят ему прожить долго и активно. Очень приятно, что в этой выставке впервые принимает большое количество детских коллективов, которые занимаются физической культурой и спортом. Кожны наведвальнік выставы можа бясплатна атрымаць кансультацыю спецыялістаў і нават на месцы зрабіць некаторыя медыцынскія даследаванні, прайсці дыягностыку функцыянальнага стану арганізма, атрымаць інфармацыю па прафілактыцы розных захворванняў, фактарах рызыкі, аспектах здаровага ладу жыцця. Здоровье очень зависит от того, какой образ жизни мы ведем. И поэтому это очень просто. Это не надо какие-то заморские таблетки, не надо что-то такое дорогое. Взял, вот на сегодня мы скандинавские палочки принесли, очень активный вид физический. Поэтому даже тренажерные залы не нужны. Ходьба, она бесплатная. Спорт – это здорово и весело. Я занимаюсь ветвода, а после выступления к нам подходили ребята и спрашивали, как можно заниматься, прийти к нам на тренировку и заниматься. Выставка ярмарки очень интересная и классная. Мы здесь много во что поиграли, продегустировали. Прэзентацыі, кансультацыі, гульні і канцэртныя праграмы запланаваны на працягу 2 дзён работы выставы «Витебщина за здоровый лад жыцця». Юлія Устинова, Александр Прыстаўка, навіны Витебск. Больш за 200 аб'ектаў абнаўляюць у Полацку да Дня беларускага пісьменства. Гатоўнасць старажытнага горада да святкавання напярэдадні ацанілі члены нацыянальнага аргкамітэта на чале з намеснікам прэм'ер-міністра Беларусі Васілём Жарко. Яны наведалі мастацкую галерэю, Полацкі дзяржаўны універсітэт і музей беларускага кнігадрукавання. Абмеркавалі ключавыя моманты падрыхтоўкі да маштабнага свята, праграма якога яшчэ ў стадыі распрацоўкі. Месцам правядзення Дня беларускага пісьменства родны горад першадрукара Францыска Скарыны становіцца ў 3-й раз. Сёлета гэта асабліва сімвалічна. У Полацку адзначаць 500-годдзе беларускага кнігадрукавання, а сам горад адсвяткуе 1155-й дзень нараджэння. Мы сегодня посмотрели те объекты, на которые будут показаны, и их готовность. И председатели райисполкома, зампред облсполкома и все службы доложили о том, что все мероприятия будут выполнены. Концепцию мы утвердили. Разработана не только концепция, но и символ, который будет города, символ праздника. И, как мы понимаем, в Полоцк приедут и дипломатический корпус, и писатели с многих стран, и гостей. Это действительно город заслуживает особого внимания. Поэтому праздник, я надеюсь и уверен в том, что он будет проведен на самом высоком уровне. Дзень беларускага пісьменства Полацк прыме 3 верасня. У праграме святкавання фестываль кнігі, прэзентацыя манет, адкрыццё помніка Полацк, калыска беларускай дзяржаўнасці. Паэт, краязнаўца і грамадскі дзеяч. Сёлета спаўняецца 85 гадоў з дня нараджэння Давіда Сімановіча. У Віцебскай абласной бібліятэцы прайшла канферэнцыя памяці творцы. Тут засталася яго душа. На сустрэчы гучалі вершы і песні на словы Давіда Сімановіча. Прайшла прэзентацыя дакументальнага фільма з архіўнымі матэрыяламі аб удзеле паэта ў культурных праектах Віцебска. Давід Рыгорович – аўтар шматлікіх кніг прозы і паэзіі. У абласной бібліятэцы створаны бібліяграфічны показальник, присвечены творчаму шляху паэта. Краязнаўца Людмила Хмяльніцкая успамінала, як Давід Рыгорович стаяў у авангардзе вяртання Віцебску яго гістарычнага аблічча і спадчыны. Менавіта ён адзін з першых звярнуўся да тэмы Марка Шагала. У Витебска был свой поэт. Поэт, который проявлял себя и в литературе, и в стихах, и в общественной деятельности.
Он был человек города, я бы так сказала, которого в городе хорошо знали, причем знали не только там какие-то деятели культуры или искусства, или администраторы, его знали все. Я думаю, что сегодня каждая история, это будет история общения с поэтом, с человеком, и оба эти слова я бы произнесла и написала с большой буквы. Канферэнцыя памяці Давіда Сімановіча – адно з першых мерапрыемстваў, прысвечаных вядомаму віцебскаму дзеячу. Так, у чэрвені пройдзе вечар аўтарскай песні і паэзіі. Для школьнікаў конкурс чытальнікаў вершаў Давіда Рыгоровича «Я з Віцебска». Сталі вядомыя імёны пераможцаў і лаўрэатаў 13-го нацыянальнага тэлевізійнага конкурсу «Тэлевяршыня». У номінацыі «Лепшая культурна-асветніцкая праграма» другое месца заняла праграма «Время арт» тэлерадыёкампаніі «Віцебск». Праграма існуе на віцебскім тэлебачанні каля 2,5 гадоў. За гэты час у эфір выйшла больш за 120 перадач. У гадзінным выпуску карэспандэнты прадстаўляюць агляд культурных падзей Віцебска, знаёмяць з навінамі фатаграфіі, музыкі і літаратуры, вядуць гутаркі на актуальныя тэмы з запрошанымі гасцямі. А зараз ад падзей тэлевізійных, дзе нашы калегі праявілі сябе з лепшага боку, да спраў спартыўных, дзе нашым землякам трэба будзе прыкласці шмат намаганняў, каб узысці на п'едэстал. Аб гэтым раскажа мой калега Сергей Мисурагин. Прывітанне, Ольга. Чэмпіён Беларусі барысаўскі батэ праэкзаменуе футбольны клуб «Віцебск», а беларускія юніёры разыграюць першынство краіны ў 3 відах праграмы – баскетболе, гандболе і цяжкай атлетыцы, а на абласных стартах сіламі памерацца плыўцы і барцы. Упэўнены, што стадыён цэнтральнага спартыўнага комплексу збярэ не 1000 балельшчыкаў на матч супраць батэ. Землякі апошнім часам дэманструюць неблагую форму і павінны аказаць фаварыту дастойнае супраціўленне. Іншая справа, як выступіць наша моладзь у баскетбольным і гандбольным розыгрышах. Землякі даўно не ўзнімаліся на п'едэстал, але аб усім па парадку. 26 мая ў пятніцу стартуе 10-й тур чэмпіянату Беларусі па футболе, і падапечных Сергея Ясінскага чакае, напэўна, самае сур'ёзнае выпрабаванне ў сёлетнім розыгрышы. На берагі заходняй Двіны прыедзе неаднаразовы чэмпіён Беларусі, барысаўскі батэ. Раней бы гэта прагучала як прысуд для віцеблян, але 2 туры таму Слуцк даказаў, што чэмпіёна можна перамагаць. Да і самі віцебляне ў гэтым сезоне становяцца моцным арэшкам, які далёка не ўсім па зубах. Адным словам, чакаем упартай барацьбы. Тэлерадыёкампанія «Віцебск» пакажа гэты матч у прамым эфіры. Пачатак трансляцыі ў 19:50. А наваполацкі «Нафтан» свой паядынак правядзе ў суботу 27 мая. Дома землякі прымуць ФК «Мінск», які каманда абласнога цэнтра абыграла з лікам 3-0. А зараз да іншых падзей. 24 мая ў 2 гарадах краіны стартуюць гульні першынства Беларусі па баскетболе. Юнакі свой турнір правядуць у Брэсце, дзяўчынкі высветляць адносіны ў Гомелі. Раней прадстаўнікі Віцебскай вобласці пастаянна змагаліся за медалі. Зараз наступіў спад. Магчыма, маладая плеяда трэнераў зноў верне наша каманда на п'едэстал. Першынство Беларусі па гандболе імклівы мяч прымуць Орша і Горкі Магілёўскай вобласці. Кажуць, што дома і сцены дапамагаюць, але пакуль нашы землякі дэманструюць вельмі сціплыя вынікі. Чаго не скажаш аб аматарах жалезных гульняў. На першынстве краіны па цяжкай атлетыцы, якое 23 мая прыме Бабруйск, прадстаўнікі Віцебшчыны плануюць сабраць салідны ўраджай медалёў. І завяршыў анонс падзей стартамі, якія пройдуць у райцэнтрах. У Лужысні будзе ладзіцца першынство вобласці па плаванні сярод выхаванцаў спецыялізаваных дзіцяча-юнацкіх школ. А ў Сяно ў новым спорткомплексе пройдзе адкрыты абласны турнір па грэка-рымскай барацьбе памяці героя Савецкага Саюза Петра Маршэрава. Сергей Мисурагин, навіны Віцебск. На гэтым тыдні Віцебск прымаў рэспубліканскі экалагічны форум, і я ведаю, што яго ўдзельнікі правялі унікальную акцыю. Падзея і сапраўды знакавая – гэта запуск шыракапалага рака ў возера Асінаўскае, што ў Віцебскім раёне. Больш за 100 асобін прывезлі сюды з Шумілінскага раёна. Новае месца для будучай папуляцыі рэдкага чырвонакніжнага віду выбіралі надзвычай старанна. За перасяленне адказвалі супрацоўнікі Акадэміі навук Беларусі. На первом этапе мы обследовали несколько озер, пришли к, так сказать, заключению, что вот это наиболее подходящее по многим причинам. Прежде всего по биологическим, озеро подходит для их жизнедеятельности, ну и в то же время удобное. Под охраной находится этот водоем. И вторая причина, значит, тщательного подбора. Тут не должно быть второго нашего аборигенного вида, длиннопалого рака, который, в общем-то, если они совместно живут, он вытесняет нашего широкопалого. Каждый год мы теряем
одну-две популяции точно теряем из-за разных причин. В основном это рачья чума. Процессу исчезновения надо противопоставить вот их, так, создание новых. Навукоўцы будуць сачыць за тым, як шыракапалы рак прыжывецца на новым месцы, а глобальнага выніку акцыі павелічэння папуляцыі можна чакаць толькі гадоў праз 5. Шыракапалы рак занесены ў чырвоную кнігу Беларусі ў 1981 годзе. Від знаходзіцца пад пагрозай знікнення, і менавіта рассяленне ў новыя вадаёмы з'яўляецца найбольш эфектыўным спосабам яго захавання ў прыродзе. Масштабны трансмежны праект па аднаўленні біяразнастайнасці рэалізуюць на рацэ Днепр. Летась з-за анамальна спякотнага надвор'я ў вярхоўі ракі на тэрыторыі Расіі здарыўся масавы замор рыбы. Загінулі тысячы асобін. Ліквідаваць наступствы экалагічнага бедства беларусы і расіяне дамовіліся разам. Першы крок зроблены. У рыбацкія ўгоддзі на Дняпры выпусцілі 1500 асобін стерлядзі. Рэдкая для беларускіх вадаёмаў рыба яшчэ стагоддзя таму была абарыгеннай для гэтай ракі. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Сёння рыбаку Сергею Кірэеву няшчасціць. Ужо гадзіну не клюе. Праўда, не за трафеем. Прыйшоў на любімую раку. Прачуў, што прывязуць сюды стерлядзь. За рыбацкія гады бачыў ён розную рыбу, аднак царскую не выцягваў ні разу. Такую рыбу я ни разу не ловил, но надеюсь, что в будущем это будет. Не обязательно ее на сковородку в руках подержать, это будет приятно. З даўніх часоў стерлядь цанілі за выключныя гастранамічныя ўласцівасці, а сваё прозвішча «царская рыба» гэты від асятровых атрымаў таму, што быў упрыгажэннем царскага стала. Для беларускіх рэк гэтая каштоўная прамысловая рыба – вялікая рэдкасць. Яшчэ якіх паўстагоддзя таму ў Дняпры яе было шмат, але браканьерства і забруджванне вадаёмаў амаль знішчылі папуляцыю. 37 гадоў, як гэты від асятровых трапіў на старонкі чырвонай кнігі. Вырашыць праблему дапаможа зарыбленне. 1500 асобін стерлядзі агульнай вагой 300 кілаграмаў набылі ў рыбгасе ў Жыткавіцкім раёне. Каб каштоўная рыба перанесла дарогу ў 400 кіламетраў, вада ў кантэйнерах бесперапынна насычалася кіслародам. У дарозе акварыум на колах быў 8 гадзін. Сама природа этой рыбы, она ведет оседлый образ жизни, то есть ее не интересуют эти миграции для нереста. Она, в принципе, как правило, живет в одном куске реки. Здесь где-то зарыбляется, длина составит где-то 90 километров. Вот мы так планируем, что в этом вот участке реки она сохранит свою популяцию. Летась у Беларусі правялі зарыбленне 22 вадаёмаў. Малька набываюць за кошт узносаў рыбакоў-аматараў. У Днепр у гэтым сезоне выпусцяць яшчэ шчупака і судака. Асаблівая ўвага да ракі зразумелая. Пасля масавага замору аднаўляць папуляцыю беларускія і расійскія спецыялісты ўзяліся разам. Проведено мероприятие по оценке вселяемой рыбы, подготовлено рыбоводно-биологическое обоснование по вселению рыбы, и она вселяться будет 3 этапа. Мы же не можем просто так остаться в стороне. Надо восстанавливать водные биоресурсы реки. На это уйдет 2-3 года. Масавае зарыбленне трансмежнага участка Дняпра расіяне правядуць ужо гэтай восенню. Вопыт сумеснай работы на агульнай воднай артэрыі будуць выкарыстоўваць і надалей. Вольга Шмаргун, Вольга Маслоўская, Александр Петровецкі, навіны Дубровінскі раён. Гэта была выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». Сустраемся праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск». Усяго добрага!